Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Пакуль мои лялечки до сну рыхтуются, я весь посуд приберу. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привітання, дядулечка Добродій. Ага. Тільки ви говорите, коли ласка, трошки тишей, а то мої ляльки засинають. Добро. Ага. Мы будить их не будем. Дякую, дядулечка. Мої лялечки не заўсёды своечасова у ложечек відправляються, а потім раніцей не можу їх розбудити. О, а я думал, твои ляльки будут разом с нами топу віншавать. Топу? Якого топу? То, якого? Я тільки одного топу і ведаю. Ён адзіны у нас і непаўторны Мішка. А навошта яго віншаваць? Ну, як навошта? У яго свята. Якое такое свято? Дзень нараджэння? Не, у топа не зараз. Дзень хлопчыкаў? Не сёння адзначаецца. Дзень дзяцей таксама. Яночка, сёння дзень, калі віншуюць усіх мішак у свеце. Ой, а у нас у лісах такога дня няма. Як пашанцавала мядзведзіка. Традыцыя віншавання мядзведзяў выйшла з далёкіх часоў. Лічылася, што ў гэты дзень мядзведзі абавязкова выходзяць са сваіх бярлог і да самага вечара прагульваюцца па лесе, а пасля вяртаюцца ў свае бярлогі і спяць да самай вясны. Нішто сабе! Можа, мішкі яшчэ і падарункаў гэты дзень чакаюць? Вядома, я трошкі падрыхтаваўся. О, глядзі, можам разам уручыць гэта топу. Ой, мёд! Такі падарунак спадабаецца топу. А нас ён будзе частаваць? Не ведаю, можа і пачастуе. Салют усім! Ой, прывітанне, топа, віншуем цябе. Вось табе падарунак ад нас. О. Ой, дякуй! Толькі вы нічога не пераблыталі? Што? А што ў мяне за свята? Дзень мядзведзя. Ага. Сёння ўсіх мішак віншуюць. Ой, і праўда! Мае сваякі мне пра гэта свята расказвалі. Яны абавязкова ў гэты дзень выходзяць прагуляцца. Палярны мішка катаецца на вялікай льдзіне ўздоўж берага. Мішка-грызлі узбіраецца на самае вялікае ўзвышша і махае ўсім лапай. А мішка-панда збірае сяброў і частуе іх бамбукавым пірагом. Вось і мы цябе, топачка, віншуем. Ой, дзякуй, мне так прыемна. Здаўна людзі ў гэты дзень сачылі за мядзведзем і рабілі прагноз надвор'я на ўсю зіму. Можаце і зараз на мяне уважліва паглядзець. Ага. Цікава, якая зіма па топавых прыметах атрымаецца? О, магу сказаць, выглядаеш ты цудоўна, настрой у цябе добры і нават святочны. І якая зіма намячаецца? О, па ўсіх мішкавых прыметах зіма будзе прыгожай, снежнай і марознай. Каб дзеткі добра на санках ды лыжах накаталіся, ды ў снежкі нагуляліся. Ты, топа, нам добрую зіму наабяцаў, а я табе хочу сказаць, што ў сваё свята ты можаш рабіць усё, што пажадаеш. Весяліцца, гуляць і салодкім ласавацца. Можаш нават на галаве хадзіць. Табе сёння гэта дазваляецца. Хадзіць на галаве? А як гэта? Да гары нагамі? Только глядзі, не зваліся, а то моих лялек пабудзеш. Не, хадзіць на галаве я не буду. Усё ж з кішэняў пападае. Ды ў галаве ўсе думкі пераблытаюцца. А гэта яшчэ і лепш. Калі думкі пераблытаюцца, можа скласціся нейкае новае і вельмі цікавае. Баюся я, каб мае думкі не вылецелі зусім. Так што я буду хадзіць не на галаве, а нагамі. Топачка, вядома, хадзі як хочаш, але пра тых, хто сваволіць і дурэе, кажуць, ён ходзіць на галаве. І пры гэтым можна хадзіць на нагах, толькі вельмі гарэзіць. І ўсё так. О, ну калі не трэба да гары нагамі паварочвацца, я згодзін пахадзіць на галаве. Калі дазволіш, і мы, топачка, далучымся да твайго свята. Так, долучайтеся.
Берите лыжки, медом будем ласовать. Ага. Топа, а правда, что твои свояки любят солодкое? Так, усе. У яким кутку свету яны б не жылі, ад салодкага ніхто не адмовіцца. А яшчэ мядзведзі вельмі хуткія. Ой, пра топу гэтага не скажаш. Ой. Ён і зарадку не вельмі любіць рабіць. А вось яго сваякі умеюць даволі шпарка бегаць і могуць развіць хуткасць, як у аўтамабіля на гарадской вуліцы. О, а я пакуль што толькі вучуся так хутка рухацца. Ой, ніколі б не подумала, што мішкі такія спрытныя. Мы яшчэ і цудоўныя плыўцы. О, вялікае возера можам лёгка пераплысці. Ой, ды ты што, Топа? А яшчэ мішкі любімыя героі народных казак, прымавак і прыказак. Адзін знаёмы вам мядзведзік, яшчэ і вядомы тэлевядучы дзіцячай праграмы. І цудоўны сябар. І зараз я запрашаю ўсіх далучыцца да майго свята і паглядзець цікавы мультфільм. А я з гэтым дапамагу. Куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі ў цікавую казку. Вось, зараз час позні, будзем рыхтавацца да сну. Толькі абавязкова спачатку трэба памыць тварыкі ды пачысціць зубкі. Ну, а потым адправімся глядзець самыя цікавыя сны. Можа, ў сне вы ўбачыце нашага топу? Ці Яну і Топу. Казачных усім сноў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.